Добры дзень, вітаюць вас Ян Максімюк і Сергей Шупа. Сёння паспрабуем парэкамендаваць вам вартую ўвагі кнігу ў іншым фармаце, чым мы наогул робім у свабодаўскай рубрыцы «Варта». То бок прапануем вам не апісаны тэкст, а нагавораны. Магчыма, паслухаць і паглядзець каму-небудзь будзе зручней, чымсьці пачытаць. Паглядзім. Кніга, пра якую пойдзе гаворка, называецца «Вандроўкі па Вільні». Вось яна, вельмі дыхтоўна выдадзеная на добрай паперы, з якаснымі каляровымі фатаграфіямі. А напісаў яе Лявон Луцкевіч, чалавек, які пра беларускія сцежкі ў гэтым горадзе ведаў, мабыць, больш за чым хто-небудзь іншы. Пагутарым мы пра кнігу Сергеем Шупам, якога таксама можна лічыць віленчуком, хоць нарадзіўся ён у Менску, а жыве ў Празе. Але быў у ягоным жыцці віленскі перыяд, ды мала сказаць віленскі, быў нашаніўскі віленскі перыяд. І Сергей, першым звярнуцца да кнігі, скажы некалькі словаў пра гэты свой віленскі перыяд. Як ты там патрапіў і чаго? Я пражыў у Вільні амаль 10 гадоў. Пачаўся гэты перыяд у 1991, калі Сергей Дубавец ад'ехаў туды, каб выдаваць, там аднавіць выданне газеты «Наша Ніва». Гэта была яго даўняя такая мара. Паехаць, а якраз Літва абвясціла за год перад тым незалежнасць, нешта пачало мяняцца. Яшчэ, дарэчы, існаваў Савецкі Саюз апошнія свае месяцы, і вось ён вырашыў пачаць такую культурную беларускую рэканкісту Вільні. Адрадзіць «Нашу Ніву», адрадзіць віленскі беларускі музей, адрадзіць нейкія іншыя культурныя ініцыятывы. А ў нас такая была сітуацыя, што ў нас не было дзе жыць у Менску, ні хаты, нічога. Ён кажа, а паехалі там, от ёсць магчымасць. І мы паехалі ў Вільню. І пражылі там. «Наша Ніва» выходзіла ад 91-го да 90-х, канца 95-го году. Гэта былі вельмі плённыя, цяжкія, сумныя, вясёлыя, вельмі поўныя жыцця. Гады ў Вільні пакінуў немала крыві, поту і слёз, але нашай Нівай, той віленскай, я думаю, і да сёння можна ганарыцца. У канцы, як бы з гэтай вялікай нашай ідэі рэканкісты, мала што атрымалася. Вельмі цяжка было, як кажуць, супраціўленне матэрыялу было вельмі цяжкае, але тым не менш газета выходзіла і склала нейкую таксама цэлую эпоху, я б сказаў. Нейкае віленскае жыццё надалей існуе, працуе беларуская школа, ёсць ініцыятыва па аднаўленні і беларускага музею, таксама ў гэтым сэнсе нешта робіцца, існуюць культурныя грамадскія арганізацыі. Дарэчы, пра у кніжцы Лявона Луцкевіча ёсць шмат пра «Нашу Ніву», але пра тую «Нашу Ніву». Пра вашу «Нашу Ніву» тут няма, і мне здаецца, час ужо самы адпаведны, каб вы разам з Сергеем Дубаўцом, Сергеем Харэўскім селі і спрабавалі дапісаць, як бы скажам, раздзелы пра «Нашу Ніву», якіх у гэтай кніжцы няма. Зноў жа, пакуль перайсці да таго, што ў кніжцы, і пра тое, што можна пабачыць беларускай Вільні, я хацеў б запытаць, ты, натуральна, быў знаёмы з аўтарам Лявонам Луцкевічам, скажы некалькі словаў, які ён быў чалавек? Ну, Лявон Луцкевіч, сын славутого беларускага дзеяча пачатку 20-го стагоддзя Антона Луцкевіча, аднаго з фактычна бацькоў новай беларускай нацыі, палітычнай і культурнай. Лявон Луцкевіч быў асобай легендарнай. Ён пасля таго, як вярнуўся з ГУЛАГу недзе ў 60-х годах, як бы жыў такім ціхім жыццём, нідзе асабліва не высоўваўся, але рабіў нейкую сваю культурніцкую справу, збіраў усё, як бы трымаў на сабе нейкія беларускія кантакты, бо памалу больш людзей вярталася са сталінскіх лагероў. Тыя рэшткі віленскай беларушчыны, якая яшчэ памятала больш як бы паўнакроўнае беларускае жыццё міжваеннага часу, і іх было чалавек 10-15, 20, і Лявон Луцкевіч там быў адным з самых актыўных. Мы у нашыя 80-е гады, калі пачыналіся нашы всякія беларускія зацікаўленні у рамках майстроўні і іншых нейкіх такіх нефармальных, як тады казалі, аб'яднанняў, мы пачалі, ужо былі людзі, якія трымалі кантакт,
музыкі, ніколі кантакт з імі не перапынялі, былі гэтыя старэйшыя пакаленні, мастакі. Але нашае пакаленне таксама пераняла ад гэтых мастакоўскіх колаў гэтую эстафету беларускай Вільні і кантакту з вільнінскімі беларусамі. І мы ў пачатку 80-х таксама ездзілі туды ў Вільню, там была хатка Зоськи Верас, які таксама належыць да гэтай самай сям'і. У гарадской кватэры Лявона Луцкевіча праводзілі часы, ён там расказваў, паказваў і сам проста выглядаў як жывая легенда, вадзіў па тых вуліцах Вільні і тую схаваную беларушчыну неяк для нас тады адкрываў. Так, у кнізе мы знайдзем шмат расповедаў пра тое, дзе стаялі і стаяць гістарычныя будынкі, звязаныя з беларускай гісторыяй, сярод іншага сядзіба першадрука Раскарыны, пад якімі адрасамі жылі знакавыя постаці беларускага нацыянальнага адраджэння перад першай сусветнай вайной у міжваенны перыяд. Луцкевічы, Ластоўскі, Цётка, Купала, дзе працавала рэдакцыя нашай Нівы, яна не ў адным месцы пераязджала, дзе ставілася купалаўская палінка. Цяжка, аднак, спадзявацца, што асоба, якая хоча пабачыць усе гэтыя месцы, возьме ў руку якраз гэтую кніжку Лявона Луцкевіча і будзе з ёй хадзіць па горадзе. Гэта не той фармат, правда? Яна і цяжкая, яна, як бы скажам, і не вытрымлівае фармату такога турыстычнага даведніка ці буклета. Вось, што б ты параіў паглядзець беларусу, які апынецца ў Вільні, хоча пабачыць гэтыя гістарычныя месцы ў першую чаргу. І, дарэчы, ці заўважыць ён у сучаснай Вільні некія сляды гэтай беларускай прысутнасці? Табліцы некія памятныя, я не ведаю, памятнікі, нешта такое. Пару словаў пра саму кніжку. Ясна, што з ёй так асабліва не паходзіш, проста з рукой у руцэ па вуліцах, але я думаю, пагартаць, пачытаць яна будзе цікава і проста як цікавая такая нон-фікшн літаратура, а пасля ўжо тое, што западзе ў памяць, найбольш зацікавіць, так чалавек сабе неяк адзначыць, куды і пойдзе і знойдзе тыя месцы, тыя будынкі, пра якія пішыцца ў кнізе. Што датычыцца нейкай беларускай прысутнасці на віленскіх вуліцах, у прынцыпе так, яна заўважаецца. Ёсць стараннямі беларускіх грамадскіх арганізацый, былі адкрытыя памятныя дошкі, там мы пабачым дошку. Яшчэ нават старыя савецкія часы была дошка, там дзе Янка Купала жыў. Пасля ўжо за гады незалежнасці з'явіліся мемарыяльныя дошкі памяці і Ластоўскага, і дошка, дзе той цэлі ў дамініканскім кляштары, дзе сядзеў Каліноўскі, здаецца, таксама яшчэ была з тых старых часоў. Вось, ёсць месца пакарання паўстанцаў 1863 года на Лукішскім пляцы, дзе там таксама напісана, што тут Кастусь Каліноўскі быў пакараны смерцю. Зараз, дарэчы, аднаўляецца старая гісторыя, пра якую гаварылася на пачатку стагоддзя, што гэтыя людзі, пакараныя смерцю, тым ліку Кастусь Каліноўскі, яны былі пахаваныя таемна недзе на гары Гедыміна. І недаўна археолагі там знайшлі нейкія пахаванні, гэтыя парэшткі дагэтуль ідэнтыфікуюцца, і магчыма, неўзабаве з'явіцца дакладнейшая інфармацыя, ці былі там серед, хто-то канкрэтна быў, і тады з'явяцца новыя памятныя нейкія мясціны, да якіх можна будзе прыйсці і ушанаваць іх памяць, значыць, тых паўстанцаў, у тым ліку Кастуся Каліноўскага. Вядома, можна прыйсці да вострай брамы, якая апетая ў славутым вершы Максіма Багдановіча, хоць гэты сімбал мы дзелім з іншымі народамі, якія там жылі і жывуць. Ёсць комплекс базыльянскіх муроў, быў базыльянскі кляштар, дзе ў міжваенным часе месцілася беларуская гімназія, беларускі музей і іншыя установы. Там у адным з дамоў навокал кватэры, дзе жыў Максім Гарэцкі на пачатку 20-х. Там такая найбольшая канцэнтрацыя беларускасці, магчыма, гэта былыя базыльянскія муры, якія тут жа за пару крокаў ад той самай вострай брамы. Я не хацеў бы пераказваць усю кнігу, гэтых месцаў, ясна, знойдзецца там і болей. Так, у гэтай кніжцы пра ўсе гэтыя месцы напісана вельмі салідна, з гістарычнай падбіўкай, пра які я сказаў, Сергей. На заканчэнне я запытаў цябе пра тое, што мяне заўсёды ў кожным горадзе найбольш цікавіць, на якой мове там гавораць людзі. Ці можна пачуць у Вільні дзе-небудзь беларускую гаворку або нешта падобнае на беларускую гаворку?
Ну, это даволі складанае пытанне. Нядаўна я глядзеў такую кніжку сацыялагічную, дзе была табліца. Там былі паказаны прапорцыі карэнных нацый сённяшніх дзяржаваў у сталіцах у раннемадэрныя часы, скажам, канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Вільня там згадваецца паводле польскага перапісу 27-го, здаецца, года, і там найніжэйшы паказнік прысутнасці сённяшняй карэннай нацыі літоўцаў. Там увогуле стаіць нуль, значыць, там было нуль, нешта. Ну, але мы не мусім як бы цешыць сябе ілюзіямі, што там беларусаў было нашмат больш паводле таго самага перапісу. Старыя расійскія перапісы 897 года давалі там 2% літоўцаў, 4% беларусаў. Вільня это быў горад. Ясна, што што там было ў 16 стагоддзі, там магчыма было ўсё інакш. І магчыма, нашыя продкі як бы беларускія там займалі больш месца, не былі настолькі палінізаваны, як пасля. 19-20 стагоддзе Вільня гэта фактычна вялікі польска-габрэйскі урбаністычны цэнтр, і таму ясна, што бальшыня насельніцтва тады гаварыла па-польску або па-габрэйску. Па-беларуску гаварылі сяляне або першае пакаленне сялян, з тых, хто там асеў. Тое самае па-літоўску, это была сялянская нацыя, якая там жыла на поўнач ад Вільні, беларусы на поўдзень. У 30-е гады гэты сялянскі элемент больш трошку наехаў, дзеля таго, што віленскае ваеводства ўключала сябе больш этнічна-беларускіх земляў, чым беларуска-літоўскіх. Ясна, што гэтая прапорцыя моцна палепшылася з пункту гледжання беларускага ў беларускі бок. І беларуская мова, напэўна, там гучала ўжо часці, напэўна, была адназначна трэцяя мова пасля польскай і ідышу. Ну, а пасля, як мы ведаем, гісторыя склалася так, што Вільня стала сталіцай новай сталіцай Літоўскай рэспублікі, нейкі год незалежны, ад 40-го году анексаваны Савецкім Саюзам. Ну, як адміністратыўны, культурны, палітычны цэнтр, яна ўжо пачала выцягваць у сябе і падпітвацца ўжо насельніцтвам, якое ехала з тэрыторыі на захад. Значыць, яна ўсё больш і больш і больш літуанізавалася. Але на сённяшні дзень, здаецца, літоўцы складаюць у Вільні так, 60-65%. Астатнія людзі гэта тыя, хто запісывае сябе палякамі, расейцы, беларусы, якія гавораць сёння ўжо часцей па-расейску або па-літоўску. Ужо і польскай мовы ўсё менш і менш чуваць. І тая польская мова даволі забаўная, такая смешная, гвара віленская, такая крысовая, што палякі, напэўна, і за польскую мову не лічаць. Па-беларуску гэтыя самыя палякі могуць гаварыць па-хатняму, па-тутэйшаму. Таксама это такая мясцовая беларуская гаворка. Але проста няма тых інстытуцый, якія б іх як бы культуралізавалі гэтую мову. Інстытуцыі існавалі там у 30-е гады, былі газеты, якія з гэтых каталікоў, якія не ведалі, хто яны рабілі беларусаў або палякаў. Сёння ўжо на гэта нацыяўтварэнне там нічога не працуе, і людзі ўсё часцей і часцей дзяцей аддаюць проста ў літоўскія школы, і так дзеці ўжо літонізуюць. Ну, яшчэ адно такое пытанне пра мову. А якую ролю сёння, амаль 30 гадоў пасля таго, як Літва аддзялілася ад Савецкага Саюзу, выконвае там расейская мова? Яе чуваць? Расейскую мову ў Вільні чуваць. Там, ну, зноў жа ж, тыя палякі гавораць так трошку па-польску, але часцей па-расейску ці па-літоўску. Там Літва, это была сярод савецкіх рэспублік, здаецца, пасля Арменіі другая паводле колькасці карэннага насельніцтва. Там 85% было, не параўнаць з Латвіяй ці Эстоніяй, дзе расейцаў вельмі шмат. Тут не літоўцаў было так мала, што фактычна пражыць у Літве, не ведаючы літоўскай мовы, а яна не так цяжка і вучыцца. Цяжка сабе ўявіць, што сёння нехта ў Літве, які б ён не быў расейцам, якім бы пакаленне не быў, не гаворыць, ці прынамсі добра не разумее па-літоўску. Так што расейская мова ўсё ж такі, напэўна, здае свае таксама пазіцыі, але вось гэтыя палякі, беларусы, расейцы яшчэ на ёй гавораць, і іх яшчэ там каля 30%. Але маладое пакаленне літоўцаў, раней літоўцы добра гаварылі, значна лепш за латышоў і эстонцаў па-расейску. Сёння літоўцы, каму менш за 30, значыць, тыя, хто пайшоў у школу ўжо ад 91-го года, яны ўжо пераважна па-расейску і не гавораць, больш па-ангельску. Дзякуем вам за ўвагу. Вось вы былі сведкамі першай Відэаварты. Відэаварты, варты ў новым фармаце.
Калі спадабаецца, будзем часцей запісваць такія гутаркі і падобныя. Да наступнай сустрэчы.